Чарговае кадравае прызначэнне выклікала нейкі ажыятаж у медыях, што вось Назія Каткавец з'яўляецца там на загалоўках. Аднак, на вашу думку, гэта нейкая звычайная справа, руціна, ці ўсё ж такі не? Ці тут ёсць нейкі індыкатар працэсаў, якія адбываюцца, пра якія можна паразважаць? Ну, наўрад ці, мне здаецца, наўрад ці гэта індыкатар нейкіх працэсаў, таму што ўсё ж такі такія вяртанні, што называецца, даставанне з нафталіну можа нават быць, дзеячоў, ну, ўжо як бы мінулай эпохі лукашэнкаўскага кіравання. Яна не малады чалавек, 65 гадоў, яна па беларускіх законах ужо пенсіянер, яна ўжо шмат гадоў у глыбокай адстаўцы. Хаця, ведаеце, тую цытату смешную, якую вы прыводзілі, увогуле яе такі старамодны стыль, это не значыць, што яна зусім ужо нічога не разумее, як бы у жыцці, у дзяржаўным кіраванні. Так што, можа быць, для чагосьці яна Лукашэнку і патрэбная, тым больш, што, ну, вот вы самі сказалі, што яна з ім яшчэ ў Саўгасе Гарадзец працавала, то есть чалавек верны, свой, праверены. Вось. Вот мне нагадвае гэта таксама прызначэнне некалькі гадоў таму, калі старшынём, не старшынём, намеснікам старшыні Усебеларускага народнага сходу прызначылі спадара Косінца, таксама які да таго ніякіх асабліва пасадаў доўгі час не займаў. Вот Лукашенко час ад часу вот такіх, як бы мовіць, дастае сваіх старых кадраў, хаця вось літаральна сёння ён спадарыню Каткавец прызначыў на Магілёўскую вобласць, так бы мовіць, смотрящий інспектарам. Вось. Але яшчэ вось двух чалавек я паглядзеў, Юрыя Валеватага прызначылі на Гомельскую вобласць таксама інспектарам. Ну, тут, як бы, яго прызначылі з пасады намесніка старшыні гарадзенскага аблвыканкама, 49 гадоў, дастаткова малады чалавек па беларускіх мерках. І другое прызначэнне на Менск, так бы мовіць, менскім інспектарам прызначылі Дмітрия Равуцкага, генерал-майора КДБ, 71 году, 55 гадоў, ну, таксама зусім не старасць. Так што я думаю, што все-таки вот этыя два прызначэнні, яны хутчэй стандартныя даволі. Ну, а Каткавец, Бог яго ведае, так бы мовіць, маладосць прыгадаў Лукашенко. Спадар Юрый, а можа яшчэ все-таки, калі, ну, вот три прызначэнні сённяшнія мы згадваем, два гэта, ну, скажем так, больш маладыя твары, а трэці такі нафталін, альбо зашмальцаваная калода. Можа, праблемы з гэтай кадравай калодай ўсё-ткі, што не так хутка новыя кадры растуць, альбо ёсць нейкія пасады, дзе Лукашенко больш давярае такім спраўджаным кадрам, спраўджаным часам, гадамі, да прыкладу, родная вобласць, чаму не? Ну, я думаю, што, ведаеце, мне здаецца, што это хутчэй такая, як бы, аднаразовая дэманстрацыя. Я не магу сказаць, што вот адбываецца некая тэндэнцыя прыходу людзей кшталту Каткавец. Это не тое, што вот это і раз, і два, і тры, і пять такіх. Вот. Іх не так шмат. Іх не так шмат, но вот я прыгадаў хіба только Косінца. Вот. А так, у нас яшчэ і Ярмошына... прызначаюцца людзі зусім не старыя. Вот, ведаеце, в апошнія гады, вот тыя, што мы бачылі такія гучныя прызначэнні, так бы мовіць, такія істотныя, это Турчин, это Круты, это Петкевич, ну, можна сказаць, Маркаў. Ну, это все не старыя людзі, ім всім нема 60 гадоў, здаецца, Крутому, так і 50 нема. Они даволі маладыя, і, ну, сказаць, што яны як бы з нейкай старой калоды, ну, Крутому, здаецца, каля 45 з якой старой. Вось. Так што я думаю, што ўсё-таки некае амалажэнне нават адбываецца. Але, ну, вот я кажу, для магчыма таго, каб дэмфіраваць
вот этих, так бы мовіць, маладых валкоў і ваўчыц, якіх ён прызначае. Ну вот давайте мы вот и такую призначим. Хотя тут варто сказать, что все ж таки вот эта функция инспекторов, она такая, так бы мовіць, государевы вочы. То есть инспектор он сам-то не кіруе, але вот как бы пригляд за как бы тым, як робяць справы, это вот система лукашэнкаўская такого шматфактарнага контролю. То есть человеком кіруе линия администрации наўпроставая, скажем там, нейкімі администраторами, але вот есть яшчэ і як бы асобны контроль, а есть яшчэ і КДБ, вось, а ёсць яшчэ і камітэт дзяржаўнага кантролю, і вачэй вельмі шмат. І людзі часам вот пераходзяць, вот, напрыклад, той же Равуцкі, ну, он быў намеснікам старшыні КДБ. А вот поставили як бы на такую цивільную посаду. Як до того, напрыклад, прызначылі Вакульчыка, одну з самых таких моцных номенклатурных асобаў Беларусі. Каб, ну, магчыма, это вот як бы разлік такі, што з аднаго боку, каб не засіджваліся сілавікі, чекісты ў першую чаргу в сваём, як бы, в сваёй чеке, чтобы як бы коммуниковали и с цивильными чиновниками. Вось, магчыма, ну вот это я кажу, вот пасля Вакульчыка, пасля Караева ж таксама прызначылі на Гарадзенскую вобласць, спачатку, здаецца, кшталту інспектарам, а потым як бы ўжо і кіраўніком. І яшчэ цікавае, ну это давно такое было, значит, вот Валаваты, ён быў намеснікам старшыні Гарадзенскага аблвыканкама. Хотя, дарэчы, сам ён, я паглядзеў, сам ён з Гомельской вобласці. И его на Гомельскую як бы и призначили. И это звычайная тактика Лукашенко перакидывать людей из разных регионов. И зноў же, чтобы люди не засиживались в своем регионе. Чтобы не стварались какие-то клики, кланы региональные, чтобы люди заўсёды як бы взаимодейничали и не прирастали к пэўнаму региону. Згадали вы, что... И, дарэчы, яшчэ цікавая деталь, ну, это таксама такая, как бы, характеристика ў цэлым эліты беларускай, ну, прынамсі, ее значной ступени. Вот все 3 человека, здаецца, кого я перелічыў, все з вёсак. Походили з вёсак. Ну, вот Равуцкі ён з Бараўлянаў, ну, это, як бы, можно сказать, прадмесце Менска. Вось. Хотя, калі он нарадзіўся ў 71 годзе, так это быў не Менск. Вось. Але, ну, вот все цікава, что вот это все трое прызначэнцы з вёскі. И в этом сэнсе вот этот дысбаланс в беларускай эліце, ну, вяскоўцаў нашмат болей, чым вот доля вёскі, асабліва зараз в Беларусі. Згадали вы, што Змітрый Равуцкі сапраўды намеснік старшыні КДБ і цяпер будзе інспектарам па Менску. Ці гэта не выглядае так, што наадварот, як бы вось чэкіста, чалавека сілавой структуры ставіць на пасаду, якая фармальна з'яўляецца нейкай там цывільнай пасадай для яшчэ большага кантролю над грамадствам, над грамадзянамі, асабліва калі мы кажам пра сталіцу Менск? Ну, тут тяжко сказать. Я думаю, с одного боку так, с одного боку это контроль, хотя КДБ и так контроляваў. Вось. Але з іншага боку гэта, я бы сказал так, уразнастайванне сувязяў КДБістаў. Бо так яны сядзяць в сваём камітэце, займаюцца там сваімі справамі, і яны просто менш камунікуюць з іншымі людзьмі. В будзённых справах, выкананні будзённых праблемаў. І, ну, тут цяжка сказаць, які разлік, магчыма, на перспектыву, на далёкую перспектыву, магчыма, нават сыходу Лукашэнкі. Ну, магчыма, ён разлічвае, што ўжо пасля яго, калі чекісты будуць ведаць, як бы мовіць, больш людзей з іншых сфераў, не сілавых сфераў,
то у них будзе больш шансаў на тое, што яны акажуцца наверху. А тут яшчэ, Вот здаецца, это вот система ўлады. Як бы ў сістэме ўлады важныя персанажы тыя, хто мае шмат сувязяў унутры яе. І вот ён фактычна умацоўвае сувязі чекістаў з усімі астатнімі. І они як бы оказываются важными персонажамі. І зараз, і на будучыню. Магчыма, ён лічыць, што калі аддаваць каму ўладу, ці калі-небудзь, она аддасца, ну, все под Богом ходзім, лепш вот гэтыя хлопцы в пагонах з КДБ. КДБ як стаўка. Дзякуй вялікі, спадар Юрый, за ваш каментар. З намі на сувязі быў Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік, абмяркоўвалі кадравае прызначэнне Лукашэнкі.